Вас вітає інфармаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини час мясцовых, галоўнае сёння. 7 цудоў Маладзечаншчыны, самыя адметныя мясціны района, сабралі ў адно выданне супрацоўнікі цэнтральнай раённай бібліятэкі. Падарункі напярэдадні вучобы. Заключнае мерапрыемства ў рамках раённай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» адбылося ў цэнтры творчасці дзяцей і моладзі «Маладзік». Святы не скончыліся. У ноч з 13 на 14 студзеня беларусы святкуюць стары Новы год. 7 цудоў Маладзечаншчыны, самыя адметныя мясціны района, сабралі ў адно выданне супрацоўнікі цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Максима Богдановича. Буклет прысвяцілі юбілею Маладзечанскага района, якому 15 студзеня спаўняецца 80 гадоў. Маладзечаншчына сёння лічыцца культурнай сталіцай Мінскай вобласці, пляцоўкай для правядзення рэспубліканскіх абласных святаў, такіх як фестываль ярмарка дажынкі, фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна». Тут працуюць разнастайныя творчыя калектывы, якія працягваюць багатыя культурныя традыцыі. Рэдкая мясціна Беларусі можа пахваліцца такой колькасцю выдатных і таленавітых людзей. Ёсць у нашым раёне іншыя цікавыя і адметныя мясціны. 7 цудоў Маладзечаншчыны. Так называецца рэкамендацыйнае бібліяграфічнае выданне, якое распрацавана нашай бібліятэкай да юбілею раёна. Выданне расказвае пра розныя цікавыя адметнасці раёна. Напрыклад, адзіны ў краіне сімвал горада, скульптурны образ заступніцы Маладзечнай, Божай Маці. Пад адной вокладкай аб'ядналіся такія гістарычныя адметнасці, як вяз у вёсцы Верхняе Талуі. Па дадзеным вучоных, дрэва існуе больш за 4 стагоддзі. Касцёл у вёсцы Бейніцы узведзены ў 1704 годзе і зачынены ў 1948 годзе. Цяпер будынак у стане рэстаўрацыі. Ёсць у міні-кнізе сведкі аб крыніцы ў Лешна. Гідралагічны помнік прыроды мясцовага значэння многімі людзьмі лічыцца цудадзейным. Увайшлі ў спіс груздаўская ікона Божай Маці, камень-крыж і пояс Вітаўта. Унікальны паясны гарнітур быў выяўлены падчас раскопак каля вёскі Літва Маладзечанскага района ў 1990-е гады. Пояс занесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў з наданнем першай катэгорыі каштоўнасці. Гэтыя помнікі – гістарычныя артэфакты, памяць аб гістарычных падзеях, якую Маладзечаншчына нясе праз стагоддзі. Гэта незабыўны след на нашай зямлі. Меня перапаўняе радасць, таму што все-таки так шмат написано про гэтыя мясціны, про гэтыя 7 цудоў Маладзечаншчыны. Матэрыял разнастайнага такого характару. Цікава пададзены. Самае галоўнае, што ёсць спасылачная літаратура на кожны раздзел, пра кожны цуд Маладзечаншчыны, каб все-таки навучыліся ганарыцца сваёй зямлёй, каб навучыліся ганарыцца нашим краем, які па-сапраўднаму заслугоўвае і пашаны, і павагі, і нашай з вами любові. Друкаванае выданне «7 цудоў свету» ў хуткім часе стане даступным для чытачоў цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Максима Богдановича. Таксама знаёміцца з электроннай версіяй буклета магчыма будзе на сайце бібліятэкі. Падарункі напярэдадні вучобы. Заключнае мерапрыемства ў рамках раённай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» адбылося ў цэнтры творчасці дзяцей і моладзі «Маладзік». Удзел у ім прынялі прадстаўнікі райвыканкама, дзеці і іх бацькі. Тэму працягне наш карэспандэнт. Акцыя «Нашы дзеці», якой вось ужо амаль чвэрць стагоддзя, застаецца своеасаблівым марафонам дабрыні і міласэрнасці з боку дарослых самых розных прафесій і заняткаў. Чыноўнікі, бізнесмены, зоркі эстрады, кіраўнікі прадпрыемстваў, дэпутаты і спартсмены падчас навагодніх святаў наведваюць інтэрнаты і хоспісы, мнагадзетныя і няпоўныя сем'і, бальніцы і цэнтры карэкцыйнага развіцця і рэабілітацыі. Віншаванні, падарункі ад Маладзечанскага райвыканкама і раённай арганізацыі Беларускага фонду міру, дапамога ў вырашэнні пэўных праблем, акцыя з самага пачатку свайго існавання не губляе ауру чараўніцтва и веру в цуды. Мы у себя в районе тоже спланировали ряд благотворительных мероприятий. Мы смогли посетить и детские дома, и интернаты, и наши школьные мероприятия, и мероприятия, проходящие в учреждениях культуры. Вот так масштабно, красиво и празднично. Очень все красиво было сделано со стороны данного учреждения по подготовке праздника. И от райисполкома были вручены детям подарки для того, чтобы как-то еще порадовать детей Новым годом.
Зразумела, ніводнае свята не абыходзіцца без захапляльных гісторый. Артысты маладзіка падаравалі дзецям і дарослым вясёлае прадстаўленне пра навагоднія прыгоды снягуркі і лясных жыхароў. Арганізавалі гульні і конкурсы, не забываючы ўзнагароджваць самых актыўных удзельнікаў. А акцёры, якія адыгралі каля 10 ранішнікаў і нават не ўзгадалі пра стомленасць, узгадалі пра іншае. Да славян ідзе стары Новы год, і цяпер самы падыходзячы час, каб загадаць тое, пра што не паспелі раней, і абавязкова поверить у казку. Уважаемые друзья, поздравляем вас с Новым годом! Желаем благосостояния, мирного неба над головой и крепкого здоровья! С Новым годом! Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ. Друкаванае слово «памочнік» і «дарацца». На чарговым пасяджэнні ідэалагічнага актыву раёна выступіў Сергей Арлоўскі, рэдактар аддзела развіцця выдавецкага дома «Беларусь сегодня». Сталічны госць адзначыў, што сродкі масавай інфармацыі сёння не проста інфармуюць і паведамляюць навіны, а прапагандуюць пэўныя погляды і ідэі, палітычныя праграмы і тым самым удзельнічаюць у сацыяльным кіраванні. На старонках дзяржаўных друкаваных выданняў па-ранейшаму будуць знаходзіць сваё адлюстраванне усе тыя тэмы і праблемы, якія хвалююць жыхароў краіны. Особое внимание в страницах наших изданий мы уделим важной исторической дате – 75-летию победы в Великой Отечественной войне. В новом году мы продолжим уделять внимание всем регионам страны и популяризировать все успешные проекты, передовой опыт, успехи в экономической и социальных сферах. Продолжим мы и успешные, уже состоявшиеся информационные проекты. На контроле у президента, Беларусь помнит, партизаны Беларуси, точка на карте, необычайная деревня и другие. З надзеяй на перамогі з 13 па 17 студзеня адбудзецца трэці этап рэспубліканскай алімпіяды па школьных прадметах, удзел у якой прымаюць 92 вучні Маладзечынскага раёна. У нашым горадзе збяруцца знаўцы беларускай мовы і літаратуры. Для іх падрыхтаваны аўдыторыі Маладзечынскага дзяржаўнага каледжа. А вось юныя хімікі дыслакацыю памянялі 7-й гімназіі на Мінскі абласны інстытут развіцця адукацыі. Спадзяёмся, на выніках нашых удзельнікаў гэта не скажацца. Спаборнічаць старшакласнікі будуць па ўсіх 18 прадметах, а прызёры і пераможцы прадставяць свае установы рэгіёны на фінальным 4-м этапе рэспубліканскай алімпіяды. Святы не скончыліся. У ноч з 13 на 14 студзеня беларусы святкуюць стары Новы год. Ніякага асаблівага сэнсу ў назве гэтага свята не існуе. Дзень называецца так толькі таму, што па юліянскім календары Новы год выпадаў з 13 на 14 студзеня. Сёння мы карыстаемся грыгарыянскім календаром, які ўведзены ў 1918 годзе. Таму свята і завецца стары Новы год. Па старым летазлічэнні гэты дзень быў 1 студзеня і называўся Васільевым днём, так як значыўся днём памяці Васіля Вялікага. У сінявокае таксама ва ўкраіне стары Новы год мае яшчэ назву «Шчодры вечар». Пайшло свята ад продкаў і славянскіх часоў, а таму мае пэўныя традыцыі. Згодна назве шчодра накрывалі на стол. Людзі верылі, якім будзе стол, такім і год. Гаспадыні пяклі бліны, пірагі альбо варэнікі. Абавязкова на стале былі і мясныя стравы. Вечарам народ хадзіў у госці да суседзяў, раніцай моладзь скакала праз вогнішча, каб пазбавіцца ад усяго благога. У некаторых паселішчах на свята прыходзілі калядоўшчыкі. Выканаўцаў калядных песень традыцыйна адорвалі пачастункамі. У сучаснасці стары Новы год святкуе больш сталае пакаленне. Гэта ўсе навіны на сёння. Паўтор выпуска глядзіце 14 студзеня, а новы агляд падзей 15. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.